Анастасія, скажите, коли ласка, як вам прийшла ідея проведення EdCamp? Добрый день, Святлана. Идею мы привезли из EdCamp Ukraine от наших украинских коллег у 2015 году. Упершыню попали, и первый EdCamp Беларусь отбылся у 2017 году. Дякую. А скажите яшчэ, калі ласка, што вам дапамагае ў вашай працы? Насамрэч вельмі дапамагаюць настаўнікі, таму што калі ў цябе там опускаюцца рукі, калі становіцца цяжка, калі ўжо хочацца ўсё гэта бросіць, але калі надыходзіць час EdCamp і я бачу ўсе гэтыя вочы, якія шчаслівыя, якія гараць, то з'яўляюцца новыя сілы на дальнейшую працу. Добра, дзякуй. І яшчэ адкажыце на такое пытанне. Якія планы надалей у гэтым накірунку? Канешне, безумоўна, гэта чацвёртая не-канферэнцыя EdCamp Беларусь, і я спадзяюся, што вось наша такая авантура рабіць міні-EdCampы ў рэгіёнах будзе працягвацца і надалей. Дзякуй вялікі. Дзякуй вам. Mother, there's a side to me you don't know, different to the child with the smiling photos. Made some decisions, some wrong, some right now. Strangers for my number when I'm sleeping.